самого першого погляду на їх. Чужинці викликали ахіду. Цілі епохи провели у сні, чекаючи магчымасць вернуць сабе галактыку. Але ў ёй завяліся паразіты, што размножыліся ў нашу адсутнасць. Теперь мы обужаемся, как вернуть то, что наше по праве. Охотные колонки мяса и металла, осужденные за невинство своей веры. Неужели вы верите, что можете спинить нас? Нас, якія паламалі сваіх жа багоў, і тых, хто падпарадкаваў іх сваёй волі. Наша імперія зараджалася, калі зоркі яшчэ былі маладыя. І калі патухне апошняя зорка, застанемся толькі мы. Бо мы несмяротныя.